Задумайцеся на хвіліну. Што калі адна з самых, здавалася б, асабістых ідэй у гісторыі чалавецтва у васкрасенне насамрэч спачатку не мела ніякага дачынення да асобнага чалавека? Гучыць дзіўна, правда? Но сёння мы разам прасочым гэты неверагодны шлях, гэтую эвалюцыю канцэпцыі, якая доўжылася стагоддзямі, а дапаможа нам у гэтым аналіз Мары Ноэль Таб'ю. Так, менавіта так. Што калі ў васкрасення было не пра лёс асобнай душы, а пра лёс цэлага народа? Гэтае пытанне, ведаеце, яно проста пераварочвае всё з ног на галаву, всё, што мы, здавалася б, ведалі пра жыццё пасля смерці. Менавіта з гэтага і пачнецца наша сённяшняе падарожжа. І пачынаецца наша падарожжа ў вельмі нечаканым месцы. Уявіце сабе, старажытны Ізраіль. У самы змрочны перыяд яго гісторыі, часы вавілонскага палону. Менавіта там, сярод болю і роспачы нацыянальнай катастрофы, і нарадзілася гэтая ідэя. Калі паслухаць прароцтва Езекііля, то на першы погляд можна падумаць, што гаворка ідзе пра асабістае ўваскрасенне для кожнага. Ведаеце, пра класічную карціну. Але насамрэч усё значна глыбей, і я б сказаў больш эпічна. Гэтыя словы былі звернутыя не да канкрэтных людзей, яны былі для ўсяго народа. І вось тут ключ да разумення. Магілы тут — гэта не літаральныя магілы. Не, гэта была магутная метафара. Метафара выгнання, таго стану, у якім апануўся народ Ізраіля. Па сутнасці, пахаваны жыўцом у Вавілоне, разбураны, зняволены. Таму і ў васкрасення абяцалася не фізычнае, а нацыянальнае. Гэта было абяцанне вяртання дадому. Цяжка ўявіць, так? Свет, дзе асабісты лёс пасля смерці адыходзяць на другі план, а на першым — выжыванне цэлага народа. Але менавіта такой была рэальнасць на працягу стагоддзяў. Самым важным лічылася не тое, што будзе з адным чалавекам, а тое, што будзе з усёй супольнасцю. Бо менавіта яна, супольнасць, несла ў сабе Божыя абяцанні. Але, як мы ведаем, нішто не стаіць на месцы. Ідэі, яны жывыя, яны развіваюцца, як і людзі. І вось наступныя некалькі стагоддзяў прынеслі сапраўды кардынальныя змены. Фокус пачаў паволі, але ўпэўнена перамяшчацца з калектыву на асобу. Толькі паглядзеце на гэтую храналогію. 400 гадоў — гэта велізарны прамежак часу. І за гэтыя 4 стагоддзі разуменне жыцця пасля смерці перажыла ціхую, павольную, але вельмі глыбокую рэвалюцыю. Надзея перастала быць чымсьці агульным і пачала набываць асабістае, індывідуальнае выміранне. І гэта, канешне, адбылося не на пустым месцы. З'яўленне веры ў індывідуальнае ўваскрэсенне стала магчымым дзякуючы двум, я б сказаў, рэвалюцыйным зрухам у мысленні. Па-першае, людзі пачалі ўсведамляць непаўторную, унікальную каштоўнасць кожнай асобнай асобы. А па-другое, паглыбілася вера ў такога Бога, які настойкі ўсемагутны, што можа выратаваць чалавека нават ад, здавалось бы, канчатковага ворага ад самой смерці. Паслухайце, гэта ўжо не голас народа. Гэта голас аднаго чалавека. Гэта крык душы. Вось гэты асабісты тон, які мы так выразна чуем у псалмах, і ёсць сведчанне глыбокага зруху. Калектыўнае «мы» пачынае суступаць месца асабістаму «я». І малітва. Малітва ператвараецца ў вельмі інтымны дыялог сам на сам з Богам. І вось гэтая новая асабістая надзея, якая расла і мацнела стагоддзямі, яна, па сутнасці, падрыхтавала глебу. Глебу для аднаго з самых радыкальных, самых ашаламляльных пераасэнсаванняў ідэю васкрасення. І мы знаходзім яго ў вядомай гісторыі пра Лазара, з Евангелія паводле Яна. Вось ён, паваротны момант у нашай гісторыі. Проста адчуйце гэты кантраст. З аднаго боку Марта, яна выказвае цалкам звычайную для таго часу веру. Так, у васкрасэнне будзе, але недзе там, у далёкай будучыні, у апошні дзень. А з другога боку — адказ Ісуса. І ён цалкам пераварочвае гульню. Ён кажа: «Я ёсць у васкрасенні і жыццё. Не буду, а ёсць, тут і цяпер». І гэта не проста змена. Гэта сапраўдная рэвалюцыя ўсёй канцэпцыі. Уваскрэсенне перастае быць падзеяй з будучыні. Яно становіцца рэальнасцю цяперашняга моманту. Гэта не тое, чаго трэба чакаць.
Гэта тое, чым можна жыць ужо зараз. Добра, але што гэта значыць на практыцы? Як гэта жыць уваскрасеннем прама цяпер? За глыбокім багаслоўскім тлумачаннем давайце звернемся да апостала Павла. Павел, па сутнасці, кажа пра два шляхі, два спосабы жыцця. Першы – жыццё паводле цела. І тут гаворка не пра наша фізычнае цела, а пра эгаізм. Гэта жыццё замкнёнае на сабе, якое ў выніку вядзе да духоўнай смерці, да ізаляцыі. А ёсць другі шлях – жыццё паводле духа. Гэта жыццё, у цэнтры якога любоў, адкрытасць да іншых. І вось гэтае жыццё і ёсць сапраўднае. Тое самае, якое не заканчваецца і перамагае смерць. І вось гэтая думка Павла всё звязвае разам. Той самы дух, тая самая неверагодная жыццёвая сіла, якая уваскрасіла Хрыста з мёртвых, яна не засталася недзе ў мінулым. Яна дзейнічае і цяпер. Яна дае жыццё вернікам, спачатку духоўнае, а потым, у канцатковым выніку, і фізічнае. Давайце на хвілінку азірнемся і яшчэ раз пройдзем гэты шлях. Толькі падумайце, усё пачалося з палітычнай метафары для выратавання нацыі. Потым гэта ператварылася ў далёкую, будучую надзею для асобнага чалавека. І нарэшце стала жывой духоўнай рэальнасцю, даступнай тут і цяпер. І ўся гэтая гісторыя паказвае нам нешта вельмі важнае. Нават самыя, здавалось бы, фундаментальныя ідэі маюць сваю ўласную гісторыю, свой шлях развіцця. Яны не застылі ў камені, яны жывыя, яны дыхаюць, яны змяняюцца разам з намі. І, безумоўна, працягваюць фармаваць наш погляд на самае галоўнае – на жыццё і смерць.